Дорогие сябры, с Днем воли вас! Живе Беларусь! Живе Литва! Живе Украина! Дорогие сябры, пачаць гэты выступ я хотел бы с хвіліны маўчання у памяць пра ўсіх тых, хто аддаў сваё жыццё за нашу і вашу свабоду. Флаги до земли. Дякуй вялікі усім, хто прыйшоў сюды пад бел-чырвон-белымі сцягамі. Дякуй усім з вас, хто дапамагаў рыхтаваць гэтае свята. Вялікі дзякуй і ўсім, хто глядзіць нашы эфіры. Сябры, час ад часу можна пачуць, ну вось прайшоў дзень волі, да наступнага года ўсё адно нічога не зменіцца. Але паглядзіце, як мяняецца свет вакол нас. З пачаткам гэтага году жорсткія рэпрэсіўныя рэжымы пачынаюць хістацца адзін за адным. Дыктатара Мадуру за шкірку выцягваюць з ягонае крэсла ў Венесуэле. На Кубе гараць офісы камуністычнай партыі. У Іране адзін за адным адбіваюць галовы хунце, якая знішчала свой уласны народ, расстрэльвала яго на дэманстрацыях. І ў самой Беларусі вызваляюць палітычных вязняў. Беларусы ва ўсім свеце падымаюць галаву, удыхаюць на поўныя грудзі і адчуваюць вецер пераменаў. Зараз, у гэтую весну, нам самы час адштурхнуцца ад дна. І тут пытанне веры. Ці верым мы у тое, што гэта магчыма? Па веры вашай будзе вам. Невыпадкова Дзень волі прыпадае ў беларускім календары на Дабравесце. Гэта той дзень, калі Бог паведаміў Марыі, што ў яе народзіцца Христос. Прайшло 9 месяцаў, і адбылося раство. Нарадзіўся збаўца свету. Гэты час азначае, што даводзіцца, перш чым споўніцца абяцанне, цярпець, трываць, працаваць і рыхтавацца. Дык вось, ці верым мы у тое, што мы можам гэта зрабіць? Я хочу зараз спытацца ва ўсіх вас, каб вы адказалі на ўвесь голас і каб вас пачулі і ў Вільні, і ў Менску, і па ўсім свеце. Ці верыце вы, што рана ці позна Беларусь будзе вольнай, так ці не? Ці верыце вы ў тое, што мы вернемся ў Беларусь з перамогай, так ці не? Ці верыце вы ў тое, што разам з Літвой, Польшчай, Украінай і з усім вольным светам мы пераможам імперію зла, так ці не? Дарагія сябры, тут, у Вільні, у студзені месяцы гэтага года прэзідэнт Украіны Уладзімір Зеленскі на ўгодкі паўстання Кастуся Каліноўскага, якога забілі на гэтай плошчы, сказаў, што адцяпер Украіна побач з дэмакратычнымі сіламі Беларусі, з вольнымі беларусамі, будзе змагацца за свабоду і незалежнасць Беларусі. А Украіна – гэта вельмі моцны, гэта магутны саюзнік. І, дарагія сябры, зараз хто-ніхто кажа украінцам і беларусам: вайна, змаганне, хопіць змагацца, усе стаміліся. Сябры, я спытаюся ў вас, і вы гэтаксама гучна адкажыце, ці гатовыя вы, хто прыйшоў пад бел-чырвон-белымі сцягамі сюды, тыя, хто аддаў жыццё за Беларусь, ці гатовыя вы здацца, так ці не? Не! Ці баіцеся вы Лукашэнкі, так ці не? Не! Ці баіцеся вы Пуціна, так ці не? Не! Дарагія сябры, ці гатовыя вы змагацца, калі спатрэбіцца, усё жыццё
дзеля волі нашай роднай Беларусі. Так ці не? Мы з вами верим, а значить можем і переможем. Прывітанне, шановныя, вітаю, каханыя. Усіх са святам. Жадаю, каб у хуткам часе усе мы вернуліся у родны кут, свабодны і незалежны. Червоно-белая Беларусь, я без солнца тобой гоноруся. Бел червоно-белую нашу матерь, не разбить, не спынить, не стрымать. Подых свободы штурхае у спину, реки змятая агульной хлусьми. Гонор, сумление и правду одиную зброей отбрали мы до борьбы. Ёсть в наших сердцах, огонь ёсть в порах. Прагне быть вольной моя Беларусь. Вольные крылы уздымуть погоню, здійсниться усё, об чым мары укастуть. Бел, червоно-белая Беларусь, я без конца тобой гоноруся. Бел, червоно-белую нашу матерь, не разбить, не спынить, не стрымать. Разом! Бел, червоно-белая Беларусь, я без конца тобой гоноруся. Бел, червоно-белую нашу матерь, не разбить, не сменить, не стрымать. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе вольно! Калі мы з табою мужчыны, калі мы не ветры ў полі, калі любім мы айчыну, як сябе і нават боль, дык тады скрозь нашы целы, скрозь пакуты ўсе і болі, між аблок чырвона-белых пролятаюць птушкі волі. 25-го сакавіка лёд зімовы ламае рака і лунае як ластаўка. 25-го сакавіка, 25-го сакавіка у руцэ каханы рука напаўняе душу да крайка. 25-го сакавіка. З табою мужчыны, калі носім гэта званне, нам з табой няма спачыну ні ў каханні, ні ў змаганні. У каханні да жанчыны, што праводзіла ў дарогу, у змаганні за айчыну, што нам дадзеная Богам. 25-го сакавіка лёд зімовы ламае рака і лунае як ластаўка. 25-го сакавіка, 25-го сакавіка у руцэ каханай рука напаўняе душу да крайка. 25
Сакавіка. Сакавіка, льод зимовий ламає рака і лунає, як ластовка. 25-го Сакавіка, 25-го Сакавіка. У руце коханий рука, наповняє душу до крайка. 25-го Сакавіка, 25-го Сакавіка. Льод зимовий ламає рака і лунає, як ластовка. 25-го Сакавіка, 25-го Сакавіка. У руце коханий рука, наповняє душу до крайка. 25-го Сакавіка, 25-го Сакавіка, 25-го Сакавіка. Праз нейкі мы час пасмяемся з цяперашніх нас, паглядзім назад, у смузе патануў далягляд. Але толькі не думай і не кажы мне, што нешта было дарма.